Вітаю, шановное гаспадарства. У эфіры навіны дня. Анастасія Русецкая. Запрашаю. Лукашенко чарговы раз запэўнівае, што не загадае беларускім вайскоўцам ваяваць па-за межамі краіны. Пры гэтым ён не выключае сітуацыі, што на Беларусі могуць здзейсніць напад, і вось тады, маўляў, давядзецца абараняцца. Пра гэта узурпатар распавёў на сустрэчы з прапагандыстамі. Тым часам Міністэрства абароны працягвае ўзмацняць паўднёвыя межы краіны. Гэтым разам туды накіравалі беларускіх медыкаў. Паводле ведомства, спецыялісты будуць працаваць у медычным атрадзе спецыяльнага прызначэння і пры неабходнасці аказваць дапамогу вайскоўцам, размешчаным каля паўднёвай мяжы. Паведамляюць, што атрад адрозніваецца ад папярэдніх тым, што разгорнуты не ў полі ці лесе, а ў прадмесці. Ён мае шпітальнае аддзяленне, дзе працуюць ваенныя, лекары і медычныя сёстры з, цытата, досведам удзелу ў гуманітарных місіях, у тым ліку ў Ліване і Сірыі. Раней выданне «Флагшток» паведамляла пра разгортванне шпіталю ў цэнтральнай раённай бальніцы у Калінкавічах. У Беларусі ўпершыню прымянілі авіяцыю, каб збіць шахед. Пра гэта паведаміў маніторынгавы праект «Беларускі гаюн». Паводле звестак гэтага праекту дрон заляцеў у паветраную прастору нашай краіны ў Гомельскай вобласці з тэрыторыі Украіны. Адбылося гэта падчас начной атакі Расіі па Ўкраіне. Для збіцця беспілотніка паднялі самалёт-знішчальнік. Каля 20 хвілінаў ён ганяўся за шахедам. Каля 4-й раніцы ў Ельскім раёне чулі не менш за 2 выбухі і назіралі яркі выбліск у небе. Без імпартных пральных машын і падгузнікаў. З 15 кастрычніка гэтыя ды іншыя тавары нельга будзе завозіць у Беларусь так званых несяброўскіх краінаў. Адпаведна пералік распаўсюдзіў урад краіны, пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Роман Галоўченка. Згодна з дакументам, пад забарону трапілі тавары з Польшчы, Чэхіі і краінаў Балтыі. Акрамя пральных машынаў і памперсаў, гэта халадзільнікі і маразільнікі, керамічная кафля, шпалеры, сумкі і валізкі ды санітарна-тэхнічныя вырабы. Таксама ў Беларусь з Еўропы нельга будзе ўвозіць поліэтылен высокага ціску, шынную прадукцыю, фанеру, сталярныя і цяслярскія вырабы, паперу і кардон ды іншае. Чыноўнікі тлумачаць гэткае рашэнне адказам на пашырэнне санкцыяў супраць Беларусі, якое Еўразвяз здзейсніў у ліпені. Марыі Калеснікавай амаль год не перадаюць лісты. Больш за тое, іх рвуць на вачах зняволенай актывісткі. Пра здзекі з Калеснікавай ды іншых палізняволеных у жаночай калоніі Гомля распавяло выданне «Новы час» са спасылкай на ўласныя крыніцы. Марыю Калеснікаву абмяжоўваюць у атрыманні медычнай дапамогі, да яе доўга не пускаюць медыкаў. А калі кудысьці вядуць, то, цытата, перакрываюць усю турму, нібыта пры вайсковым становішчы. Акрамя таго, паводле суразмоўцы «Новага часу», адміністрацыя і працаўнікі калоніі нярэдка маніпулююць асабістымі звесткамі пра зняволеных. Гэтак на настолойку спрабуюць уздзейнічаць чуткамі пра смерць яе сабакі. Таксама выданне пацвярджае нялюдскія ўмовы ўтрымання жанчын. Зняволеных кормяць гнілой бульбай і не аказваюць медычнай дапамогі. Новага 15-га пакету санкцыяў Еўразвязу супраць Беларусі і Расіі ў бліжэйшы час чакаць не варта, прынамсі да зімы. Пра гэта гаворыцца ў матэрыяле еўрапейскага інфармацыйнага сайту «Еўрактыў». Прычынай таму, паводле выдання, стала старшынёўства Вугоршчыны ў Еўрапейскай радзе і палітычнае супрацьстаянне паміж Будапештам ды іншымі краінамі Еўразвязу. Пазіцыя Еўракамісіі не рызыкаваць і не прапаноўваць новых санкцыйных пакетаў можа змяніцца бліжэй да канца года ў выпадку эскалацыі расійскіх атак на грамадзянскую інфраструктуру ўкраіны. У канцы года скончыцца і тэрмін вугорскага старшынёўства ў Еўрапейскай радзе. Будапешт неаднаразова выступаў супраць увядзення санкцыяў у дачыненні Беларусі і Расіі. У ліпені вугорскі прэм'ер-міністр Віктор Орбан наведаў Маскву, дзе сустрэўся з Пуціным і абмеркаваў магчымасць перамоваў з Украінай. Расія блізкая да захопу украінскага Пакроўску, што на Донбасе. Расійская армія ўсяго за 10 кіламетраў ад населенага пункту. Ужо некалькі дзён там ідзе масавая эвакуацыя цывільных. Празмерна складаную сітуацыю пад Пакроўскам назваў і прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі ў сваім традыцыйным відэазвароце. Пры гэтым ЗСУ працягвае наступ у Курскай вобласці Расіі. Паводле Зеленскага, аперацыя не дазволіць расейцам накіраваць дадатковыя сілы ў Данецкую вобласць. Напярэдадні галоўнакамандуючы украінскай арміі Александр Сырскі заявіў, што Украіна кантралюе 100 населеных пунктаў рэгіёну, а таксама ўзяла ў палон амаль 600 расійскіх вайскоўцаў. Іх у будучыні плануюць выкарыстаць у якасці абменнага фонду. Тым часам украінская аналітычная група Frontelligence Insight зазначае, што наступ у Курскай вобласці абвастрыў недахоп украінскага кантынгенту на Данеччыне, што можа прывесці да захопу Пакроўску, а затым і да поўнай акупацыі Данецкай вобласці.
Заснавальніку тэлеграму Паўлу Дураву выставілі абвінавачанне. Яго вызвалілі з-пад варты пад заклад 5 мільёнаў еўраў. Двойчы на тыдзень Дураў мае з'яўляцца ў паліцыі. Пакідаць тэрыторыю Францыі яму забаронена. Бізнэсоўцу можа пагражаць да 10 гадоў пазбаўлення волі. Напярэдадні вечарам Дураў выйшаў з будынку суда без канвою і з'ехаў на прыватным аўтамабілі. Паводле заявы пракуратуры Парыжа ў дачыненні Дурава вядзецца расследаванне аб падазрэнні ў здзяйсненні некалькіх злачынстваў. Сярод іх кіраванне платформай, на якой вядзецца супрацьпраўная дзейнасць, адмова прадастаўляць інфармацыю на запыт уладаў, адмыванне грошай, суўдзел у распаўсюдзе парнаграфіі з непаўналетнімі, незаконным абарачэнні наркотыкаў і махлярстве. Нагадаю, Паўла Дурава затрымалі ў аэрапорце Ле Бурже каля Парыжу пасля прылёту з Азербайджану 24 жніўня. Прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон заявіў, што затрыманне заснавальніка тэлеграму не мае палітычных падставаў. Дураў стаў мільярдэрам, зарабіўшы грошы на створаных ім садсетках. Цяпер Forbes ацэньвае ягоны капітал на 15,5 мільярдаў долараў. Дураў займае 122е месца ў спісе самых багатых людзей свету. 1 верасня вяртаецца бясплатны праезд на гарадскім транспарце для школьнікаў. Каб даказаць кантралёру права на льготу, неабходна мець пры сабе картку навучэнца. Пры гэтым змяніўся парадак прадастаўлення льготы. Раней вучань мог бясплатна праехаць толькі ад дому да школы і назад. Цяпер жа праезд будзе бясплатны ў межах усяго населенага пункту. Праязны будзе дзейнічаць у аўтобусах, трамваях, тралейбусах і метро. Ці распаўсюджваць ільготны праезд на чыгуначны транспарт і прыгарадныя аўтобусы будуць вырашаць улады канкрэтнага рэгіёну. Новая мадэль аплаты будзе дзейнічаць цягам навучальнага года з 1 верасня і да 30 чэрвеня. На італьянскай выспе Лідо стартаваў 81-й венецыянскі фестываль. Найстарэйшы міжнародны кінапрагляд працягнецца да 7 верасня. У межах асноўнага конкурсу журы і госці фестывалю ўбачаць 21 карціну. Адкрыла фестываль новая стужка Тыма Бертона «Бітлджус, Бітлджус» – сіквел на камедыю «Жахлівік» 1988 года. На чырвонай дарожцы з'явіліся акторы карціны, сусветныя зоркі Вайнона Райдер, Майкл Кітан, Моніка Белюччы ды іншыя. Прысудзілі першыя прызы, статуэткі за ўнёсак у кінематограф атрымалі рэжысёр Пітер Уіт і актрыса Сігурні Уівер, вядомая ролямі ў фільмах «Чужы» і «Аватар». У сёлетняй праграме дастаткова зорных імёнаў. Гэтак Педро Альмадовар прадставіць Джуліяну Мур і Тыльду Свінтон у драме «Пакой непадалёк». Анджеліна Джоулі паўстане ў ролі опернай спявачкі Марыі Калас у драме Пабла Лараіна Марыя. Шматабяцальнай называюць і працяг стужкі Тода Філіпса пра Джокера «Вар'яцтва на дваіх». Галоўныя ролі ў ёй выканаюць Хаакін Фенікс і Лэдзі Гага. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Больш навінаў можаце знайсці на нашым сайце. Ён ізноў працуе па старым адрасе belsat.eu. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы!